ваверки? Так, пригожие. Я старалася. Рихтую подарунок для ваверки Асі. Доброго ранку, сябры. Привітання, Кася. А у тебе тут сапраўдная майстэрня. Рихтую новогодний подарунок для ваверочки Асі. У мяне шмат варыянтаў. Трэба выбраць лепшы. Што ты думаць? Лепшы падарунак гэта пачастунак. Згодны. Усім вавёркам падабаюцца гарэхі. Гэта бяспройгрышны варыянт. Спачатку я таксама пра гарэхі падумала, але гэта банальна, і не цікава. Да таго ж ведаеце, колькі Ася, як кожная звычайная вавёрка, паназапашвала сабе гарэхаў. Вам столькі і не снілася. Але столькі, што і не прыгадаю месца ўсіх сваіх шматлікіх таемных скарбаў. Ага. Арэхаў шмат не бывае. О, толькі не для вавёрак. Я чытаў, што добрая палова ўсіх вавёрачных прыпасаў застаецца некранутай па прычыне яе дрэннай памяці. Дык што? Атрымліваецца, вавёрка зімой не можа прыпомніць, дзе яна ўвосень схавала свае гарэхі, жалудыя насення? А гэты харч знаходзяць іншыя грызуны і птушкі, і вельмі яму рады. Ну і няхай частуецца. На здароўе! Мае сяброўкі-вавёркі не сквапныя, у адрозненне ад некаторых. На каго гэта ты ківаеш? А некаторыя тут ніколі не змоўчаць, калі адна якая моркаўка знікне з іх талеркі. Безумоўна, і што такога? Жартую, я жартую. Годзе вам. Слухайце, а вы ведаеце, што вавёркі яшчэ і высаджваюць новыя дрэвы? Так. І вясной вавёрчыны прыпасы прарастаюць і ператвараюцца ў дрэвы. Ух ты! Якія экалагічныя вавёркі! Пашыраюць лясы! Цікава! Бачу, што вы лепей за мяне ведаеце звычкі маіх сябровак-вавёрак. Але ж вы мяне не пераканалі ў тым, што лепшы падарунак для Асі гарэхі. Не! Такія сімпатычныя ліхтарыкі таксама някепскі варыянт для падарунка, нават больш арыгінальны. Так, прыгожыя яны, праўда? Падабаецца? Падабаюцца. Такі падарунак нават больш каштоўны, таму што зроблены тваімі ўласнымі лапкамі. Так, маімі, запэцканымі клеем, але такімі стараннымі лапкамі. Дзякуючы ліхтарыкам у дупле Асі запануе атмасфера хюге. А хюге гэта што? Гэта атмасфера утульнасці. Мне б вельмі гэтага хацелася. А гарэхі сапраўды так сабе падарунак для вавёркі. Імі яе не здзівіш. Добра ты ўсё прыдумала, Кася. О, я вынаходніца. Звяртайцеся, калі што. У мяне заўсёды шмат ідэй. У мімімішак таксама багата розных ідэй. Давайце разам з гледачамі даведаемся, што яны там яшчэ прыдумалі. Давайте. Што ж, разам ніколі сумна не бывае. Так, разам і мультики весялей глядзець, і ў гульні розныя гуляць. Што праўда, то праўда. Ага. Дарэчы, а ці не згуляць нам зараз у веру-не-веру? О, з задавальненнем. А на якую тэму сёння будзем задаваць пытанні? А на якую б ты хацела? Я б пагутарыла пра качак. Учора ўвечары так з імі весела былася. З кашкамі? Ну так, ёсць у мяне такія сімпатычныя цацачныя качкі. Я ўсю падлогу ў ваннай заліла вадой. Уяўляю сабе. Што ж, пра качак дык пра качак. Давай. Але пра сапраўдных, а не пра цацкі. Зараз знайду пра іх інфармацыю. Максім, дзе там наш камп'ютар? Вось ён, калі ласка. Дзякуй. Так. Набірай. Набірай пра качак. Набірай. Так. Пра качак. Гатова. Пра качак, што у нас тут? О! Вы з гледачамі пакуль мультфільм паглядзіце, а я тым часам падрыхтую пытанне. Сябры, пакінем нашага разумніка ў бясконцым моры інфармацыі і пачнем глядзець мультфільм. Ой, і што ж там адбылося пасля таго, як прыціснулі маразы? Мне нават страшна ўявіць, бедная шэрая шэйка.
Не хвалюйся, хутка даведаемся, але я ўпэўнены, усё скончыцца добра. О, хотелось. А пакуль працяг чакаем, давайте погуляем. Ну что, Лесик, поспел падрыхтаваць пытанні пра качак? Менавіта пра іх мы і мультик пачалі глядзець. А як жа падрыхтаваў? Ну? Пра іх шмат цікавай інфармацыі. Сябры, далучайцеся да нашай гульні. Вы ж памятаеце, разам весялей. Пачынаем. Хочу вас толькі папярэдзіць, што дзікія качкі, якіх мы часта бачым на саджалках і азёрах, завуцца крыжанкамі. Пра іх і будзе гульня. Добра, запомнили? Я так само. Слухайце першае пытанне. Ага. Ці верыце вы, што крыжанкі выдатныя лётчыкі, якія могуць ляцець з хуткасцю да 90 кіламетраў у гадзіну? А чаму не? Бачила неяк, хутка проляцелі. Спачатку як залапаталі крылами і полетели, толькі іх бачили, я веру. Я таксама веру, бо калі да хуткасці качак дадаць хуткасць ветру, то 90 кіламетраў у гадзіну якраз і будзе. Ого, які ты разумны, Макс. Отказываем, что верим? Так, і гледачы з намі згодны. Мы, Лесечек, упэўнены, што крыжанкі выдатныя лётчыцы. І гэта правільны адказ. Крыжанка ў палёце можа развіць хуткасць 90 кіламетраў у гадзіну. Да таго ж яна вельмі добра манеўруе. Ёй не трэба шмат месца для разгону. Узняцца з вады яна можа практычна вертыкальна. Ура! Наш адказ правільны. Па зямлі ходзіць так непаваротліва, а лётае, бач, як прафесійна. Ого! Вось табе і вадаплаўная птушка. Так. Другое пытанне. Давай. І яно будзе толькі для Касі. О, давай, я шмат чаго ведаю. Ці верыш ты, Кася, што кракаюць толькі крыжанкі-дзяўчынкі, а крыжанкі-хлопчыкі кракаць не могуць? Кракаюць, крычаць, быццам сварацца толькі дзяўчынкі. А хлопчыкі заўсёды маўчаць. Вытрыманыя і такія, не веру. Кракаюць усе качкі, без разбору. Падумай, Кася, не кракаць не азначае маўчаць. А што тут думаць? Усе качкі кракаюць, я ўпэўнена. Сама чула, як станеш іх карміць, такі гоман на сажалцы пачынаецца, хоць вушы закрывай. На жаль, няправільны адказ. Як гэта? А так, кракаюць крыжанкі толькі жаночага полу, а качары выдаюць гукі, падобныя на шыпенне. Паспяшалася ты, Кася, з адказам. А я казаў табе, падумай. А я была ўпэўнена, што ўсе качкі кракаюць, а шыпяць толькі вужакі. Не засмучайся, Кася. Будзеш цяпер лепей прыслухоўвацца да гамонкі качак у сажалцы. Ага, ва ўсе вушы буду слухаць. Гуляем далей. Наступнае пытанне для нашых гледачоў. Ці верыце вы, сябры, што пасля з'яўлення з яйка птушаняты крыжанкі могуць плаваць ужо праз 12 гадзін? Ого! Ім усяго 12 гадзін, а яны ўжо і плаваць навучыліся. Гэта ўжо занадта, Лесік. Нейкія суперптушаняты. Хаця б яны за гэты час стаяць навучыліся. Я не веру. Пытанне, Кася, не табе, а нашым гледачам. Просто Кася і хвіліны не можа Ну, памаўчаць. добра. Не злуйцеся, маўчу. Рот на замок. Толькі спытаюся. Там дзяўчынкі і хлопчыкі адказваюць. Ой, ну і смешная ты, Кася. Адказы разышліся. Хтосьці не верыць. Ага, ну я ж казала, немагчыма з'явіцца на свет і адразу ж умець плаваць. Чаму б і не? Ну трэба вучыцца, а на гэта патрэбен час. І не 12 гадзін, як тут прапануе Лесік. А можа доўга заставацца ў гняздзе небяспечна? Так, лісіцы там розныя. Як у мульціку пра шэрую шэйку. Між іншым, шмат гледачоў згодныя з тым, што птушаняты качак могуць добра плаваць адразу пасля з'яўлення на свет. І большасцю галасоў мы выбіраем адказ, што верым. Правільна! Плаваюць гэтыя драбнюткія малайцы ўжо праз 12 гадзін пасля таго, як выйшлі з яйка. Пакідаюць гняздо, і маці-качка адводзіць птушанят у найбольш зарослую частку вадаёма. О, мы з гледачамі правільна адказалі. Ура! Мы пераможцы. Асабліва ты, Кася. Так.
Прапаную агульную перамогу адзначыць мультфільмам. Давайте хутчэй глядзець працяг гісторыі пра шэрую шэйку. Ой, як добра, што шэрая шэйка зноў далучылася да сваёй сям'і. Цудоўны мультфільм. Я ж табе казаў, што ўсё скончыцца добра. Так. По-другому і быць не магло, бо добро заўсёды перамагае зло. А злая ліса засталася з носам. Так ёй і трэба, драпежніцы. Добра яе правучыла шэрая шыйка. Так, Тут бясспрэчна не абышлося без нашай заечай дапамогі. бо мы, зайцы, умеем сябраваць і сябра свайго ў бядзе не пакідаем. А як вам стары глушэц, які дапамог шэрай шыйцы паверыць у сябе? Так, дзякуючы яго падтрымцы і падтрымцы сяброў, шэрая шыйка зноў пачала лятаць. Ніколі, дзяўчынкі і хлопчыкі, ніколі не трэба апускаць лапкі, ці рукі, ці крылы. Калі верыш у сябе, тады заўсёды ўсё атрымліваецца. Вось такім пазітыўным настроем і развітаемся. Няхай сённяшні дзень будзе цікавым і паспяховым. Радасным і вясёлым. А таксама багатым на прыемныя сюрпрызы. А мы, як заўсёды, з вамі сустрэнемся зранку У нашым добраранку! Будзе цікава гэтыя